У сённяшняй Расіі заўважная рэабілітацыя дзеячаў часоў расійскай імперыі. Не абмінула яна і Беларусь. Былі планы аднаўлення помніка цару Александру II у Менску на пляцы Волі. У Гародні на цэнтральнай вуліцы павесілі шыльду Пятру Сталыпіну. Тым больш цікава пагаварыць пра адну з'яву. У 1906-1907 годзе яна была рэалізаваная, з'яву, якая вайшла ў гістарыяграфію пад назвай «Аграрная Сталыпінская рэформа». Хто такі яе аўтар, хто такі Пётр Сталыпін? Якое дачыненне меў да Беларусі? Як рэформа праводзілася на беларускіх землях? Што яна Беларусі дала? Пагаворым пра гэта са спецыялістам па гісторыі 19-го стагоддзя, кандыдатам гістарычных навук Алесем Радзюком. Алесь, хто такі Пётр Сталыпін? Пётр Сталыпін – гэта дзяржаўны дзеяч Расійскай імперыі. Гэта ў свой час прайшоў шлях чыноўніка ад самых нізоў да другога па ўплыву асобы ў дзяржаве, прэм'ер-міністра Расійскай імперыі. Якія гады? Ён кіраваў, узначаліў ведамства з 1906 па 1911 год да забойства яго ў Кіевскім тэатры. А якое дачыненне Пётр Сталыпін меў да Беларусі? Да Беларусі ён мае досыць апасрэданае дачыненне, як і многія чыноўнікі свайго часу, яго перакідвалі з месца на месца. І в адзін з перыяд сваёй біяграфіі, а менавіта з 1902 па 1903 год, ён з'яўляўся губернатарам Гродзенскай губерні. Хаця сам ён паходзіць з Ковеншчыны, там быў іх маёнтак, і найбольш ён зарэкамендаваў сабе менавіта як губернатар Ковенскай губерні. Ось на рубяжы 19-20 стагоддзя, які стан быў сельскай гаспадаркі ў Беларусі як часткі Расійскай імперыі? Ці адрознівалася наша сельская гаспадарка ад іншых рэгіёнаў Расіі? Ну, зразумела, што яна адрознівалася. Яна адрознівалася ў сілу розных прычын, тым ліку кліматычных, а таксама гісторыі развіцця. У Расійскай імперыі ў гэты час працягвала ставаць абшчыннае землеўладанне, у беларускіх землях гэтага не было, а пераважала падворнае землеўладанне. На пачатку 20-го стагоддзя назіраецца моцны, канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, моцны дэмаграфічны выбух беларускай вёскі, што прывяло да росту малазямелля і росту сацыяльнай напружанасці ў беларускай вёскі менавіта ў гэты перыяд. А канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя, гэта калі на землі Беларусі пранікаюць ідэямі інтэнсіфікацыі вядзення сельскай гаспадаркі. Дарэчы, Сталыпін, з'яўляючыся губернатарам Гродзенскай губерні, ён стымуляваў развіццё сельскай гаспадаркі праз заснаванне і ўзначальванне Гродзенскага сельскагаспадарчага таварыства. А вот калі параўнаць агульны ўзровень культуры, которые ўправляліся, напрыклад, на беларускіх землях і суседніх, блізкіх па геаграфічных прыкметах, па геаграфічных умовах, як Смаленшчына, напрыклад, там жа далей вот чыста расійскі губерні еўрапейскай паласы, я чытаў, што ў Беларусі, на землях беларускіх было найбольш так званых узорных гаспадарак сельскіх. Тут пытанне досыць спрэчнае. Сапраўды сельскія узорныя гаспадаркі яны засноўваліся. Але яшчэ большых было на тэрыторыі той же самай Літвы і Україні. Україна, ну і сельскія гаспадаркі, яны узорныя павінны былі стаць прыкладам таго, як павінна весціся сельская гаспадарка. І сапраўды арганізоўваліся экскурсіі і гэтак далі. Справа тым, што ў Расіі ў гэты час існавала самакіраванне, і там менавіта гэтыя узорныя сельскія гаспадаркі развіраліся пры дапамозе земстваў. У нас з палітычных прычын на захадзе, у цэнтры Беларусі земствы такі не былі введзены да рэвалюцыі, і таму гэтыя узорныя гаспадаркі развіраліся праз адміністрацыйны рэжым, праз адміністрацыйны націск. Але это былі прыватныя гаспадаркі, шляхецкія. Гэта былі сялянскія прыватныя гаспадаркі, а панскія шляхецкія гаспадаркі, памешчыцкія гаспадаркі, а яны чарпалі перадавыя метады вядзення гаспадаркі з захаду, з Бельгіі, Галандыі і Польшы. І таму яны былі наперадзе ўсёй Расійскай імперыі за выключэннем інфлянскіх, ліфлянскіх губерняў. Я яшчэ хацеў спытаць, ці праўда, што
губерні беларуска-літоўскія ў 19 стагоддзі былі найбольшым, найвялікшым, найбуйнейшым вытворцам шпірту ў расійскай імперыі. Сапраўды існавалі некалькі карпарацый, якія выраблялі спірт. Гэта традыцыйны спосаб перапрацоўкі жыта спачатку, пшана, пшаніцы, а пасля і бульбы для беларускай сельскай гаспадаркі. Калі мы глядзім на артыкулы экспарту з Беларусі цягу ўсяго 19 стагоддзя, на першым месцы спачатку была жыта, пасля і пшаніца, пасля крызісу сельскагаспадарчага аграрнага 70-х гадоў. Менавіта экспарт мяняецца, але гарэлка, яна працягу ўсяго 19-га, пачатку 20-га стагоддзя, з'яўлялася вельмі важным артыкулам сельскай гаспадаркі, нутранняга і знешняга рынку. Вядома, што па статыстыцы беларусы пілі нашмат меней, то есть мы тады споювалі Расію. Вывозілі, што мяне здзівіла, з тэрыторыі Беларусі на працягу ўсяго 19-га стагоддзя экспартавалі хмель. З Германіі не возілі хмель, а ў Кёнігсберг вывозілі беларускі хмель. З-пад Котры рвалі хмель і вывозілі Кёнігсберг на вецінах. У Европу. А цяпер ўсё наадварот. На нямецкім хмелі робім піва. Вяртаемся да рэформы Сталыпінскай. У чым яе сутнасць, які яна мела мэты? Асноўнай мэтай Сталыпінская рэформа мела некалькі пластоў. Яна мела, ў першую чаргу, палітычны пласт, яна мела эканамічны і сацыяльны пласт. Калі мы разглядаем эканамічны пласт, то тут асноўная мэта была вырашыць сялянскае пытанне, а менавіта малазямельнасць беларускага і расійскага сялянства, забяспечыць іх зямлёй. І гэта пытанне вырашалася рознымі спосабамі. Палітычная сутнасць гэтай рэформы заключалася ў тым, каб ператварыць беларускіх сялян у моцную прарасійскую сілу на землях Беларусі, якая б супрацьстаяла мясцовым панам, памешчыкам, якія ўвесь час абвінавачваліся, што яны з'яўляюцца носьбітамі Польшы, і імкнуцца адарваць беларускіх сялян, беларускія землі ад ісконна расійскіх парадкаў. Ну і сацыяльны накірунак гэтай рэформы быў накіраваны на тое, каб зняць напружанасць у вёскі і падчас рэвалюцыі, ну і каб не дапусціць да новых рэвалюцыйных змен радыкалізацыі вёскі ў будучым. Гэта палітычны аспект мясцовы, змагання супраць так званых палякаў. Другі аспект мне вельмі цікавіць. Задачай рэформы было разбіццё, ліквідацыя гэтай абшчыны міра расійскага. Але ў Беларусі такой абшчыны не было. Ці была якая спецыфіка з гэтым звязана ў рэформе ў Беларусі? Дазвольце з вамі не пагадзіцца. Абшчына, яна захоўвалася на ўсходзе Беларусі. І таму нават адмена рэформа 1861 года, звязаная з адменай прыгона, на ўсходзе Беларусі шла па агульнарасійскім правілам. Я маю на ўвазе ўсход Магілёўскай і Віцебскай губерні. Але рэшта Беларусі – гэта Брэшчына, Меншчына, Віленшчына, Гродзеншчына і большасці сваёй Віцебшчына, яна не мела сваёй абшчыны. І таму тут, в адрозненне ад цэнтральных губерній Расійскай імперыі, асноўным накірункам правядзення рэформа была хутарызацыя, гэта значыцца высяленне сялян з вёскі на хутар. Каб вы сябе ўявілі, пасля рэформы 1861 года, пасля надзялення сялян панскай зямлёй, на тэрыторыі Беларусі панавала так званая цераспалосіца. Землі сялян былі раскіданы ў розных месцах, што, канешне, тармазіла развіццё сельскай гаспадаркі. І вось гэтае выселенне на хутары павінна было вырашыць праблему цераспалосіцы, канцэнтрацыі землі ў адным месцы, ну і адпаведны рост прыбытковасці сельскай гаспадаркі і заможнасці беларускіх сялянаў. Аграрная рэформа Петра Сталыпіна была інспіраваная расійскай рэвалюцыяй 1905 года. Як амаль заўсёды бывае, рэвалюцыя выбухнула нечакана і вельмі гвалтоўна. На пачатку царскія ўлады пайшлі на саступкі, а потым прыступілі да задушэння рэвалюцыйных выступаў. Пётр Сталыпін быў прызначаны царом на пасаду міністра ўнутраных спраў у 1906 годзе, а неўзабаве стаў старшынёй Савета міністраў. У адказ на рэвалюцыйны тэрор Сталыпін, якога неаднойчы спрабавалі забіць, ужыў надзвычайныя меры, у тым ліку
военно-полевые суды, что выносили присуд на протягу нескольких суток и заканчивались, как правило, повешением. Отсюль пошел вырос Столыпинский гальштук, яким называли петлю на шибеницы. Столыпин был застрелен террористом у Киевском театре у 1911 году. С этой реформой так само связаны миграции, не региональные, а довольно далекие. И были переселения белорусов у российские регионы. Але хіба былі і адваротныя, расейцы ў Беларусь пераселяліся? Як пра гэта можам сказаць? Сапраўды, асноўным накірункам быў, канешне, рух на ўсход, за Урал, паўночныя краі, казахскія стэпы. А наконт адваротнага руху, тут можна сказаць, што гэта была ідэя мары многіх імператараў Расійскай імперыі, пачынаючы ад Мікалая I, які пачынае пераселенне рускіх сялян пасля задушэння паўстання 31 года. Пасля задушэння паўстання 1863 года гэты мару Муравьёў, і тут можна згадаць, што, напрыклад, на Скідзельшчыне была спалена вуліца Шукі, і ўже праз год туды заселілі смаленскіх і разанскіх сялян. Тобто гэта палітыка рэалізоўвалася. І імператары ніколі не пакідалі такой ідэі, каб пераселіць з Расіі сюды сялян, каб яны стварылі надзейную сацыяльную і палітычную базу для свайго панавання. Агулам, каго больш выехала беларусаў у Расію, ці расейцу прыехала ў Беларусь? Ну, тут лиш бы не для параўнання. У тысячы разоў, канешне, беларусаў выехала на ўсход. Згодна з афіцыйным дадзеным, калі яны афіцыйны ў Расійскай імперыі, значыцца недаставернымі, выехала больш за 300 тысяч чалавек. 330 з нечым тысяч чалавек. Пры гэтым кожны дзясяты пасля вернуўся, бо не змаглі яны сабе адчуваць у Сібіры як дома. Неспрыяльныя ўмовы, недахоп інвентару і гэты гнус, які не даваў жыць беларусам, прымушалі іх вяртацца ў родныя балоты. Падчас рэалізацыі так званай Столыпінскай аграрнай рэформы у 1908 годзе быў сканструяваны спецыяльны чыгуначны вагон для сялян-перасяленцаў з адгароджаным аддзяленнем для перавозкі жывёлы і інвентара. Пазней бальшавікі прыстасавалі тыя вагоны для перавозкі зняволеных. Афіцыйна іх называлі «вагон Закі», але ў народзе засталася назва «Столыпінскі вагон». У апошнія дзесяцігоддзі адкрыліся беларусы ў Сібіры, беларускія вёскі. Зараз там згуртаванне ёсць беларусаў. Гэта ці не нашчадкі тых перасяленцаў часоў Столыпінскай рэформы? Большасці сваёй, так. Гэта добраходныя перасяленцы тых часоў. Хаця там і засталіся і шляхецкія вёскі. Напрыклад, вёска знакамітая в Омскай губерні Беласток была заснавана шляхтай, якая спачатку трапіла туды ў якасці ссыльных пасля паўстання 1863 года, але пасля да іх далучыліся добраходныя перасяленцы другой хвалі. Столыпінская аграрная рэформа мела на мэце ўмацаваць расійскую імперыю. І гэта мэта была рэальнай. Калі б не выбух першай святой вайны, то магло быць зусім інакш, і імперія Рамановых была апуратаваная. Я думаю, што для Беларусі гэта агулам не варажыла нічога добрага. Бо заўважана гістарычная заканамернасць. Чым мацнейшая расійская дзяржава, тым горш для Беларусі, тым больш яна імкнецца ператварыць Беларусь у расійскую правінцыю. І наадварот. Калі слабее Расія, вальней дыхае Беларусь. У 1918 годзе, у час развалу Расійскай імперіі, беларусы дэкларавалі Беларускую народную рэспубліку. У пачатку 90-х гадоў разам з развалам Савецкага Саюза беларусы стварылі Рэспубліку Беларусь. Цяпер застаецца толькі чакаць, што добрага прынесе Беларусь аслабленне пуцінскай Расіі.